Значит, Павел Павлович, вы кажете, что вы прихильник моцнага ціску на режим. И читав я вашу брошюру, такое уражение, что все, что зробили на благо демократичной Беларуси, это все были вы. Але как растлумачыце тое, что при вашей нібыта активной деятельности у Польши, менавіта там, где находится ваша организация, спокойно живут кошельки Лукашенки и іншыя санкцыйныя чыноўнікі? Чаму Литва самостойно увяла полную заборону на узаеморазлікі с Беларусью, а польские крамы переполнены белорусскими товарами? Вы сапраўды цісніце на режим? Ці только имитуете бурную деятельность, отрымліваючы зарплату? Якая у вас прозрыстасць? Не перебивайте, пожалуйста. Якая у вас прозрыстасць, калі ваши супрацоўнікі без проблем раз'язджаюць па недэмакратычных краінах і жывуць на шырокую нагу, а вы нават не звяртаеце на гэта ўвагі? Калі па вашых разліках усе гэтыя вінцікі, чыноўнікі сістэмы Лукашенка, якія працягваюць ківаць на ўсе яго загады і якіх вы па сутнасці апраўдваеце, нарэшце перайдуць, як вы абяцалі, на бок народа. Толькі яшчэ чакаць. І апошняе, ці нармальна гэта, што чыноўнікі падтрымліваюць рэпрэсіі супраць народа маўклівай згодай? Гэта же як і вы калісьці, калі працавалі на рэжым, а іх дзеці, дзякуючы вам і офісу Святланы Ціхановскай, тым часам спакойна перасякаюць мяжу і атрымліваюць адукацыю ў ЕС. Дзякуй.